Сегодня наш подкаст по пятницам я назвал так «Беларусь на смак». Якой на самой справе была беларуская кухня. Уявіце беларускую кухню. Што першым прыходзіць у галаву? Дранікі, бульба, мачанка, бабка. Здаецца, ўсё проста. Бульба, сала, мука і вось яна, беларуская кухня. Але калі пачаць разбірацца ў яе гісторыі, высвятляецца дзіўная рэч. Беларуская кухня значна складанейшая і значна цікавейшая. Бо за звычайнай талеркай ежы можна ўбачыць гісторыю сялянскай хаты, шляхецкага маёнтка, яўрэйскага мястэчка і каралеўскага двара. А пачнём мы, з чаго ж пачаць? Канешне ж, з драніка. З драніка, які не быў дранікам. Сёння дранікі ўспрымаюцца амаль як кулінарная візітоўка Беларусі. Але само слова «дранік» параўнальна познае. У розных рэгіёнах Беларусі бульбяныя аладкі называлі па-рознаму. Бульбянікі, дзіруны, драчы, картаплянікі, ладкі, бульбяныя бліны. І самае цікавае, сама ідэя нацерці бульбу і падсмажыць яе на патэльні зусім не з'яўляецца выключна беларускай. Падобныя стравы існавалі ў розных краінах Еўропы. Даследчыкі знаходзяць розныя варыянты ў Ірландыі, нямецкамоўных землях, Швейцарыі, Скандынавіі, Польшчы, Літве і ўкраіне. Ёсць версія, сучасная традыцыя дранікаў магла прыйсці на беларускія землі праз нямецкамоўнае культурнае асяроддзе. У тым ліку праз яўрэйскія абшчыны, якія размаўлялі на ідышы. Такім чынам, знакаміты беларускі дранік аказваецца вынікам культурнага абмену. І ў гэтым, мабыць, ёсць галоўны сакрэт беларускай кухні. Яна ніколі не існавала ў поўнай ізаляцыі. Трэба сказаць пра вельмі важны ўплыў, які аказала гэта страва на наша беларускае грамадства. Падзяліла грамадства на два непрымірымыя лагеры. Няма ў беларусаў еднасці. Ці патрэбна ў драніках мука? Хтосьці гаворыць «патрэбна», а хтосьці катэгарычна «не». Калі адказаць коратка, для класічных дранікаў мука зусім не абавязковая. Многія знаўцы традыцыйнай беларускай кухні лічаць, што сапраўдныя дранікі павінны складацца толькі з бульбы, солі і алею або тлушчу для смажання. Праўда, тут ёсць адзін кулінарны сакрэт. Калі нацерці бульбу, з яе выдзяляецца сок. Калі даць яму крыху пастаяць, на дне посуду асядзе бульбяны крухмал. Вадкасць можна асцярожна зліць, а крухмал вярнуць у цёртую бульбу. У выніку дранік будзе добра трымаць форму без дадання мукі. Беларускую кухню доўгі час уяўлялі пераважна як сялянскую. Але гістарычна гэта не зусім так. Была сялянская кухня, была гарадская, была кухня шляхты і была арыстакратычная кухня. У ёй прадукты і спосабы прыгатавання маглі моцна адрознівацца ад таго, што стаяла на стале ў звычайнай вясковай сям'і. Даследчыкі старадаўняй кухні звяртаюцца да кулінарных кніг 17 і 18 стагоддзяў і знаходзяць там стравы, якія зусім не падобныя да звыклага нам вобразу беларускага стала. І гэта лёгка зразумець. Уявіце багаты шляхецкі дом, на стале не проста бульба і сала, мяса, рыба, дзічына, складаныя соусы, прысмакі, спецыі. Ёсць стравы, якія прыйшлі з суседніх культур. Ёсць яўрэйскія кулінарныя традыцыі. Ёсць польскія, літоўскія, нямецкія ўплывы. Беларусь стагоддзямі знаходзілася на скрыжаванні культур, і кухня гэта захавала. Вернемся з шляхецкага дома ў звычайную беларускую вёску. Тут кухня была значна прасцейшай. Але простая зусім не значыць бедная на смак. Адна з такіх страў – зацірка. Сёння пра яе ведаюць далёка не ўсе, а калісьці яна была вельмі распаўсюджанай. Мука, вада, часам яйка. З цеста рабілі маленькія кавалачкі, літаральна пераціралі яго рукамі або праз сіта, а потым варылі. Напрыклад, у малаце.
У іншых варыянтах зацірку гатавалі на вадзе і запраўлялі салам або маслам. І вось тут узнікае дзіўная сувязь кухні і літаратуры. Беларускі пісьменнік Змітрок Бядуля напісаў у 1912 годзе апавяданне «5 лыжак заціркі». Сама назва сёння гучыць амаль камічна, але за ёй жыццё сялянскай сям'і, для якой простая ежа магла быць не толькі сапраўдным задавальненнем, але і асновай жыцця. А цяпер уявім Беларусь на карце. На захадзе адны традыцыі, на ўсходзе іншыя. У горадзе гатуюць інакш, чым у вёсцы. У шляхецкім доме інакш, чым у сялянскай хаце. У яўрэйскім мястэчку свае рэцэпты. У арыстакратычным доме з'яўляюцца стравы еўрапейскай кухні. І ўсё гэта паступова змешваецца. Таму, калі мы гаворым традыцыйная беларуская кухня, варта памятаць, гэта не адзін набор страў. Гэта хутчэй велізарны кулінарны архіў. Знаёмы многім селядзец пад футрам таксама не такі просты, як здаецца. Сёння яго часта ўспрымаюць як страву савецкай кухні, але падобныя спалучэнні селядца, буракоў, бульбы і іншай гародніны існавалі ў паўночнаеўрапейскай кулінарнай традыцыі задоўга да савецкага часу. Ёсць шмат скандынаўскіх рэцэптаў 19 стагоддзя, у якіх селядзец спалучалі з буракамі, бульбай, гароднінай, яблыкамі і яйкамі. Атрымліваецца нават, што знаёмы нам селядзец пад футрам яшчэ адзін прыклад таго, як стравы падарожнічаюць паміж краінамі і эпохамі. Але асабліва цікава паглядзець на стол беларускай знаці. Бо тут разбураецца яшчэ адзін стэрэатып. Беларуская кухня – гэта не абавязкова простая і цяжкая ежа. У даследаванні Алены Мікульчык, вядомага нашага беларускага спецыяліста ў кухарскай справе, вялікая ўвага надаецца старадаўнім рэцэптам кухні шляхты і каралеўскага двара. Напрыклад, згадваецца любімы дзесерт польскага караля Яна III Сабескага – архас, які гатавалі з дастаткова простых прадуктаў. Але належаў ён ужо да зусім іншай гастранамічнай культуры. У рэцэптах шляхецкай кухні сустракаюцца запечаныя грушы, стравы з травамі, розныя дзесерты, напоі і складаныя мясныя і рыбныя стравы. То бок чалавек з Беларусі некалькі стагоддзяў таму мог есці зусім не тое, што мы сёння ўяўляем пад словамі беларуская кухня. І вось тут кухня нечакана сутыкаецца з вялікай гісторыяй, таму што нават палітычныя падзеі пакідаюць след на талерцы. У эпоху напалеонаўскіх войнаў частка шляхты Вялікага княства літоўскага звязвала з Напалеонам пэўныя палітычныя надзеі. І гэтая эпоха адлюстравалася не толькі ў палітыцы, але і ў побыце, у тым ліку ў ежы. У 1812 годзе Напалеон ішоў на Маскву не адзін. Разам з французскай арміяй па Еўропе ішла французская кухня. Яна несла з сабой не толькі новыя рэцэпты, але і новую культуру ежы, меню, прафесійных кухараў і саму ідэю, што прыгатаванне ежы можа быць мастацтвам. Французы прынеслі ў нашу краіну вельмі шырокі выбар страў. На багатых сталах эпохі можна было ўбачыць патэ і паштэты, вустрыцы, рыбу з рознымі соусамі, ялавічыну, целяціну, бараніну, дзічыну і птушку, труфелі і грыбы, складаныя супы і булёны, розныя рагу і запечанае мяса. І вельмі шматлікія дэсертныя кандытарскія вырабы. Але галоўная рэвалюцыя напалеонаўскай эпохі была не ў стравах. Менавіта ў яго эпоху французская кухня, а значыць еўрапейская, пачала ператварацца ў сістэму. Кухары падрабязна запісвалі рэцэпты. Да таго ж з'явіліся стравы, названыя ў гонар Напалеона. Самы вядомы прыклад, угадайце, не торт, а курыца марэнга. Паводле традыцыі, пасля бітвы пры Марэнга ў 1800 годзе кухар Напалеона прыгатаваў для імператара страву з курыцы з тымі прадуктамі, якія ўдалося знайсці. Так нарадзілася легенда пра курыцу марэнга.
Яшчэ трэба адзначыць, што французскі ўплыў ішоў у беларускія землі не абавязкова непасрэдна з Францыі. Ён прыходзіў праз Варшаву, Вену, шляхецкія маёнткі і еўрапейскія двары. Вось так і атрымліваецца, што рэцэпт часам можа расказаць пра эпоху не менш, чым гістарычны дакумент. Бульба. Вядома, без бульбы беларускую кухню сёння ўявіць немагчыма. Але тут таксама ёсць гістарычны парадокс. Бульба стала важнейшым прадуктам беларускага харчавання адносна позна. Паступова настолькі ўвайшла ў паўсядзённае жыццё, што сёння, здаецца, яна была заўсёды. Але гэта ілюзія. Кухня змяняецца разам з грамадствам. З'яўляецца новы прадукт, змяняецца рацыён. Развіваецца гандаль, прыходзяць новыя спецыі і рэцэпты. Змяняюцца межы, змяняюцца культурныя ўплывы. Змяняюцца гарады, змяняецца кухня. І таму нацыянальная кухня – гэта не застылы музейны экспанат. Гэта жывая гісторыя. Дык што ж такое беларуская кухня? Дранікі, зацірка, мачанка, селядзец, пірог. Напэўна, ўсё разам. Але галоўнае не самі стравы. Галоўнае гісторыя, якая за імі стаіць. Гісторыя людзей, якія жылі на гэтай зямлі. Селяніна, які гатаваў зацірку, гарадской гаспадыні, якая пераймала новы рэцэпт, яўрэйскай сям'і з мястэчка, шляхціца, які заказваў кухару страву з замежнай кулінарнай кнігі, караля, якому падавалі вытанчоны дэсерт. І звычайнага чалавека, які аднойчы нацёр бульбу, кінуў яе на гарачую патэльню і атрымаў страву, якую праз пакаленні будуць лічыць адным з галоўных сімвалаў Беларусі. Кухня – гэта яшчэ і памяць, толькі памяць, якую можна пакаштаваць. І, магчыма, наступным разам, калі вы будзеце есці дранікі, варта падумаць не толькі пра смятану, а пра тое, колькі стагоддзяў гісторыі аказалася ў вас на талерцы. Ну і, безумоўна, як жа без рэцэпта? Сапраўдны падкаст пра ежу павінен заканчвацца рэцэптам якой-небудзь стравы. Раскажам, як прыгатаваць старадаўні малочны дэсерт аркас. Напомнім, што рэцэпты аркаса сустракаюцца ў беларускай, польскай і украінскай кулінарных традыцыях. Адзін з сучасных беларускіх варыянтаў падаецца менавіта як аркас з малака, кефіру ці кіслага малака, смятаны, яек і разынак. Інгрэдыенты: 1 літр тлустага малака, 100 мл кефіру або кіслага малака, 100-120 мл смятаны, 2 яйкі, 50-60 грамаў цукру, 50-80 грам разынак і дробка солі. Гэта суадносіны блізкія да аднаго з запісаных рэцэптаў старадаўняга аркаса. Як гатаваць? У міску ці каструлю пакласці кефір, смятану, яйкі, дадаць соль і цукар, добра размяшаць венцам, уліць літр малака, дадаць прамытыя разынкі і яшчэ раз усё перамяшаць. Паставіць каструлю на вельмі слабы агонь, павольна награваць, перыядычна памешваючы. Паступова малочная маса пачне згортвацца, а зверху і па краях з'явіцца жаўтаватая сыроватка. Тут галоўнае не кіпяціць моцна. Калі маса падзялілася на тварог і сыроватку, тады яна гатовая. Друшляк заслаць чыстай марляй у 3-4 слаі, выліць туды масу, пакінуць на 10-15 хвілін, каб асноўная сыроватка сцякла. Сабраць канцы марлі і падвесіць мяшэчак над міскай на 3-4 гадзіны. Калі хочацца больш густога аркаса, можна пакінуць на ноч. Калі сыроватка сцякла, атрымаецца густая, пяшчотная тварожная маса. Яе можна падаваць са смятанай, мёдам, ягадамі або блінамі. Важны кулінарны нюанс. Цукар лепш дадаваць пасля адцэжвання, а не перад награваннем. У адным са старадаўніх рэцэптаў менавіта так і робяць. Спачатку згортваюць малако, адцэжваюць тварог, а ўжо потым змешваюць яго з цукрам. Смачна есці!
для простей, але живемо окей, свапаки для людей і родні хати, і щира праця